Узброеныя людзі на вуліцах Менску. Фейкавыя заклікі ад імя Міколы Статкевіча не выходзіць заўтра на вуліцы і ўрэшце рашэнне Менгарвыканкаму дазволіць акцыю, але па іншым маршруце. Як вынік, 4 з 5 заяўнікаў 6-25 сакавіка адклікалі свае подпісы пад планам акцыі. Як улады і апазіцыя рыхтуюцца да 99-х угодак абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Усеволод Шлыкаў. Узброеныя людзі ў цэнтры сталіцы. Патрулі з пісталет-кулемётам МП-5, які ў нашай краіне выкарыстоўваюць толькі антытэрарысты з Алмаз і спецпадраздзялення Альфа. Чарговыя арышты грамадскіх да і палітычных актывістаў. Арганізатары заўтрашніх акцыяў называюць дзеянні ўладаў слабасцю і прыкметаю дзейнасці на апошніх вулічных пратэстаў. Вот нібыта заўтра ўжо вайна. А з кім ваяваць? З тымі людзьмі, якіх вы кінулі пад гэты ганебны дэкрэт нумар 3? З гэтымі хлопчыкамі, анархістамі так званымі, якіх вы выдалі за тэрарыстаў. Вот з імі яны збіраюцца ваяваць. Рэжым слабы. Тым часам у сацыяльных сетках на акаунце Міколы Статкевіча і праз ягоны вайбер быў распаўсюджаны заклік не выходзіць заўтра на акцыі. Маўляў, дзеля таго, каб захаваць сябе для далейшай барацьбы. Цягам усяго дня з палітыкам не было ніякай сувязі, толькі на партале Харты 97 з'явіўся дыяметральна іншы зварот. Мы выходзім на плошчу не за міску супу. Нас выводзіць туды нашая чалавечая годнасць. Мы хочам нармальна жыць у нармальнай краіне. Нам трэба абараніць будучыню нашых дзяцей. Я зраблю ўсё магчымае, каб выканаць свой абавязак у дзень волі. Заклікаю вас, беларусы, прыняць актыўны удзел у маршы. Дзе знаходзіцца Мікола Статкевіч, не ведае нават ягоная жонка, ды не хоча ведаць дзеля бяспекі мужа, распавяла Марына Адамовіч у інтэрв'ю Белсату. У іхным доме не працуе інтэрнэт, заблакаваныя нават тэлефоны. Жанчына не мае сумневаў, навошта тое робіцца. Мяркую, што на фоне вот этой вот вакханаліі, вот это вот шабашу, які зараз адбываецца, это пераследу дэмакратычных актывістаў, такое адчуванне, што усіх, хто дзе-небудзь калі-небудзь, што называецца, засвяціўся, то думаю, что просто каб, па-першае, пасеяць паніку, а па-другое, паменшыць маштабам плануемай акцыі. На самую акцыю, прынамсі, якія планавалі арганізатары, дазволу няма. Менгарвыканкам, які цягам усяго тыдня адкладаў сустрэчу з заяўнікамі 6, толькі сёння ўвечары заявіў, што дазваляе мітынг на плошчы Бангалор. Заяўнікі кажуць, што такое рашэнне нічога не змяняе ў плане акцыі. Адзінае, што несці адказнасць перад уладамі захаду 6 яны цяпер не могуць. Як улада будзе рэагаваць на абсолютно нормальные, законные, мирные шествия, зараз прагназаваць фактычна немагчыма, бо яна просто дзейнічае нелогично, грубо, и закон ей не писан. Зразумела, что формально, фактично, еще раз подкрэсліваю, ведя людей с автоматами ў Менск, ну, гэта, конечно, сведчанне пэўнай згубы на контроле уладамі на ситуацию. Паводле ўжо былога заяўніка акцыі, улады самыя сябе напужалі і сваімі дзеяннямі толькі распальваюць атмасферу. Арышты, узброеныя людзі на вуліцах Менску і запужванне правакацыямі ды баевікамі ці не праз усе дзяржаўныя медыі. Тым не менш, Владзімір Некляеў заклікае заўтра адкінуць страх. Урэшце-рэшт мы не біцца ідзем з імі. Мы ідзем патрабаваць. Мы ідзем рабіць гэта справядліва. А калі ёсць справядлівасць, то яна не ведае страху. Арганізатары нагадваюць, што заўтрашняя акцыя мае быць перадусім мірнай і святочнай. Маўляў, калі як не ў гадавіну абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі патрабаваць справядлівасці. Усеволод Шлыкаў, Белсат.